Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы працягваем гуляць у гульню Снус-Мумрык, мелодыя Мумідолаў. Так, мы з вами у пачатку гульні вяртаемся у Мумідол, наступае весна, так і Снус-Мумрык хоча сустрэцца з Мумі-тролем. Але у Мумідоле нешта дзіўнае здарылася, і мы якраз такі з вами даследуем, што ж там такое ўсё адбылося. З'явіўся нейкі ў нас там парк-кіпер, так, паркавы ахоўнік, ну не ахоўнік, ну пакуль што так, трэба прыдумаць іншую назву для яго. Так, о, мы на том месцы, дзе мы скончылі. Ага. Ого, ён кажа, ой, не магу дачакацца, калі Мумі-троль пра гэта пачуе. О, у нас з'явілася мапа. Нас я, дарэчы, не было. Вось, гэта наш асноўны квест, куды нам трэба дабрацца. Так, а мы вось тут дажно. Але нам проста прама бегаць, і мы прыйдзем. Ну, мапа ў нас не маленькая, дарэчы. Добренька, пабеглі. А ты працуеш? Не паказвае. Ну, в смысле, яна паказвае накірунак, но яна не падпісаная. Так, праз усе кусты. О, былы парк, які мы ў прошлай серыі разбурылі. Так, дзіўная птушка. А, так, мы збіраем нашае натхненне. Натхненне мы збіраем по кустам. Ой. Прамахнулася. Зараз. Снус-Мумрык у нас па асноўнаму класу бард. Мажліва, трошкі друід ці рэйнджер. Рэйнджер, я бы хутчэй сказала, што рэйнджер. Ага, туды нам наверх. Пачакайце. А, тут нічога няма. Добренька. Прых, скок. Боже, я ўсё гляджу, мне так падабаюцца яго боты. Нечакана у нас тут пачалася выдма, то бок дзюна. Што ж. Так, мы можам пайсці уверх, ці тут яшчэ штосьці пашукаць. Ой, тут у нас ёсць... А што там? А што у нас там? Тут у нас штосьці ёсць? Кусты ёсць. Божечки, там у нас ёсць рабак. Дарэчы, так як гэта трошки усплывала у... Ты меня перабіў, Крумкач. Я не памятаю, дзе ў Твиттер у меня. Калі што... Беларуская не моя родная мова. Так. Падчас стрэсу чалавек звяртаецца да той мовы, на якой ён звык з нараджэння гаварыць. Таму выбачайце, калі ласка, калі я буду трошки неяк дзіўна гучаць. Узяла. А далей-то што? Не зразумела. А. О. Так, ось. Гэта я не спецыяльна. Просто ось, я не заўсёды магу гэта кантраляваць. Так, і ўсё ж таки мне трошки не хапае. Ну, на жаль, вось жывую гаворку, то бок там перапісвацца з кімсьці, дзесьці так. То гэтага тут дастаткова. Паверце, пішу я лепей. О, 5 ўзровень. Чым размаўляю. Але дзесьці з кімсьці так пагаварыць. Ну, зноў жа, у Менску можа і хто будзе, а тут не. Ой, мы знайшлі Мумі-маму. Штосьці павінна было здарацца, пака я спала.
Мы кветкі звычайна ў гэты час квітнеюць. Магчыма, вада дапаможа. Так, мумі-мама, вітанкі. О, даражэнькі снасмумрык. Я толькі прачнулася ад нашай зімовай спячкі. Так, выглядае, што мумі-троль прачнуўся раней нас. Ён якраз-такі, хутчэй за ўсяго, чакае цябе на мастку. Як ты, мумі-мама? Я якраз-такі хацела паглядзець на свае кветкі, але яны ўсе пасохлі. Але не хвалюйся. Ідзі сустрэнься з сябрам. Угу. Зразумела. Так, мапу глядзім. Ага, мы яшчэ не дайшлі, але мне хочацца і ў той бок схадзіць, і я магла схадзіць, але не пашла. У нас атрымляецца так зрабіць. Я сюды хадзіла? А куды я хадзіла? Ну так. Мне падабаецца. Тут є толькі адзін шлях, і я такая... Да не той нейкі. Прыг-скок. Мы вельмі прыгучыя. Так. Я, конечно, не Пола Трейдис. Ну, але ж... Та-та-та-та-та-та-та-там. Ой. Так, вось. Мы вось тут былі. Ага. Бачу цікавую магчымасць. Па-першае, мы можам вось тут ціха-ціха. О, вавёрчык! Гэта той тупы вавёрчык, калі што, ён афіцыйна тупы. Якраз такі у часткі, якую я ўжо узгадывала, якая называецца «Чароўная зіма», там быў адзін з такіх персанажаў на фоне, гэта вавёрчык з вельмі пухнатым хвосцікам. А, тут проста. І ён быў вельмі дурны. І, што дзіва, ён літаральна адыграў Ісуса. Ён памёр і ўваскрэс, і я не жартую. Так, ну зразумела, трэба было ісці па тому маршруту. Ну, я як заўжды. Так, ну вяртаемся. Оп. Цяпер бы успомніць, ці тое было. Так. Ой-ой-ой. Давай хуценька, а то яны... Цікава, а калі на іх стаяць, яны, ну, і знікнуць, у іх жа ёсць ось нейкі час прычаравання. Ну, просто, што тады будзе? Мы ляснемся? Нам гульня даст памерці? Ну, было бы, дарэчы, цікава, трэба на нейкі эксперымент правесці. Так. Зразумела, мама сказала нам ісці. Ну і сапраўды, кветкі ўсе пасохлі. Угу, гульня прапануе паглядзець на нашу мапу. Вось гэта так, домик мумі-троляў, а нам надо на мост ісці. Я зразумела. О, у нас, дарэчы, бачыце, пальчыкі ёсць, які падказвае, куды нам ісці. О, як яны тут усё ўпрыгожылі. Так, спачатку ў кусты. Ой, іх домик мумі-троляў. Мумі-тата! Хтосьці аставіў окна адкрытымі. Так, што ты нам скажаш, мумі-тата? Вітанкі, мумі-тата, як ты? Я толькі прачнуўся, і ўжо трэба зрабіць мільён спраў. Мой твор, ён знік! І моя лодка, і мой човен. Ты скончыў сваю п'есу? Ой, віншую. Ты не бачыў мумі-троля? О, яго тут няма? Ён, напэўна, чакае цябе на мастку. Калі пабачыш яго, скажы, чтоб ён у наступны раз закрываў окна. А ці ёсць у нас, дарэчы, пераклад «Masterpiece»? Ну, тупак, гэта найлепшы твор.
Мой тэатральны найлепшы твор раздула па ўсёй даліне. Можа, ён ведае, дзе і мой човен? Так, я буду... Як гэта? Так, праца перакладчыка, яна вельмі цяжкая. Паважайце перакладчыкаў, калі ласка. Вы не паверыце, як пераклад, калі вы не можаце чытаць у арыгінале, як пераклад можа паўплываць на ўспрыманне тэкста. Так, я буду прыглядаць за п'есай і я пашукаю, карацей, п'есу і човен. Так, знайсці прапаўшы човен. Зразумела. Так, нашы квесты, давайте праглядзім, што ў нас есть. А вось, гэта наш асноўны, а гэта дадатковы. Я зразумела. А, гэта то, што мы зрабілі. У інвентары у нас толькі наша гармоніка і наша мапа. Ну што ж, пайшлі. Так, сходзім у бок, што ў нас тут? Тихо. І... Я ж думаю, што я тут нешта... А, гэта яшчэ тут таксама агародзік мумі-мамы. Так. У дрэве захрасла. Та я ведаю, дзе знаходзіцца стары мост. Я проста хачу снус-мумрак даследаваць і іншыя часткі. Я не магу сюды зайти? Не магу. Намёк зразумелы. Але там штосьці таксама ёсць. О, гамак. Ну так, тут, падаецца, філосаф любі адпачываць ці мумі-тата. У нас якраз падыходзячы ўзровень наш бардаўскі. Можа, я ўвесь час забываю, што аддаляюсь ад мікрафона. І гук, напэўна, то так, то сяк, канешне, запісваецца. А потым я сижу і намагаюся неяк яго выкруціць, але каб ён яшчэ прыемна пры гэтым гучаў. А? Раптомная катсцэна. Халера! Што? Рака знікла? І мумітроля тут нема. Што здарылася? Я павінен даведацца, што здарылася з мумітролем. І з ракой. Яна ж не магла проста знікнуць. Ага. У нас і мумітроль знік. Маленька Мью! Ти довго сюди добирався, снус-мумрик? Что, некому мотылю было потрібно... Гуки думання, пекельные гуки думання башкой, тупой башкой. Что, некому мотылю была потрібна увага? Или ты зауважив пригожий водоспад? Віданкі, маленькая Нью, ты ведаеш, што здарылася з мумітролем? А, ты сказала, што ведаеш, што здарылася з мумітролем. О, так! Неверагодны, жахлівы лёс. Мумін спаў у сваёй лянотнай зімовай спячцы, не цікавячыся гэтым светам. Неяк эгоістычна, калі ты запытаеш мяне. Ого. У нас раптоўна хорар. Потым, нечакана, яна з'явілася. Гроўк.
Ай-ай. Пялілася на мумітроля. З пачварнай увагай. Ех. Яна ухапіла яго і пабегла скрозь лес. Бедны мумітроль адбіваўся і крычаў. Ты бачыла гэта на ўласныя вочы? Я бегла, каб ратаваць сваё жыццё, але гэта тое, што было. Так што, магчыма, ты больш яго не пабачыш. Яна нас што, дурням назвала? Ці кажа маленькая Мю праўду? Мне трэба гэта даследаваць. Ага. Наш новы квест, ці ігрок, трэба даведацца, ці ігрок схапіла мумітроля. Ну, гэта маленькая Мю, ей, ну, ведаеце, ёй не тое, каб шмат даверы можна тут. Ой. Ага. Так, нам тут патрэбен барабан. Барабана ў нас няма. У нас толькі гармоніка. Угу. Сносмумрак кажа, што вось гэта след, па якому трэба ісці. А куды мы прыйшлі? Што тут? Ах, яшчэ больше паліцэйскіх. Але, магчыма, яны могуць мне дапамагчы. Так, ага, будзе парк, будзе парк. Вы не бачылі майго сябра мумітроля? Я думаю, што яго маглі схапіць, і гэта магла зрабіць Гроўк. Ніхто тут не праходзіў, ні мумітролі, ні жывёлы. І тым больш Гроўкі. Так, знікні. У нас тут важная праца. Забудзьцеся, я сам пра ўсё даведаюся. Ага. Угу. Пацаны, вы як? Гэтыя жывёлкі выглядаюць... І зверы тут паводзіны. Гэтыя зверы выглядаюць напужанымі. No way! Сносмумрак. А, яны не будуць, нічога нам не могуць сказаць. Добранька, пабеглі далей. Куст. Так. Ты пробежишь тут? Пробежишь. Так, нам... Shift? Ага. Так, ён нам опять кажа, што гэта ледзяны хвост тут, і што Гроўк тут гудзесьці бегла. А, што я туплю? Я могу так прабегчы. Гэта вечарэе, ці мне падаецца? Так, тут становіцца больш халадней. Магчыма, так. Гроўк дзесьці паблізу. О, багна. Сляды, ці яны належалі мумітролю? Так, паглядзіце, у нас тут і трошкі на экране нібы. А? Штосьці з'яўляецца. Угу. Гэта рэальна хорар. Сносмумрак ззаду! Матухна. Выбачайце, я ледь цікаць. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Бежи, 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 бежи. Вось тут правда, кіраванне гэтым якраз таки не вельмі зручнае. Shift. А? Ой, ой.
Біжи, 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 пригай, пригай, пригай. Shift. Та shift. А? Все, нам хана. Нам хана. Чому я так Нам хана. Ось тут мені потрібний контролер. Я забилася, що я хотіла контролер. Та тихо ти, тихо, не починай. Так, мы праз гэтую бахну ідем. А тут ні халі... Давай! Снус-мумрычак, ну калі ласка! Давай, давай, давай. Давай, давай, бежи, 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 прыгай, скотч. Малайчинка. Давай, давай. Є, і куди? Туди! Давай! Газуй, дурань! О, спускай, спускай. Сюди? Нам сюди бігче? Я не впевнена. Но фіглі, не? Ай! Ми можемо тут пройти? Ми повинні тут пройти. Ой, мумітроль! Так, десь мумітроль тут упав, ми можемо бачити... Я на... Так, позаду, позаду. Та скокч. Знов гэта. Пролез. Малайчинка. Снус-мумрик, чому тобі скок треба ще особний? Так, яка розниця, яким там шляхом б'є мумітроль? Тобі треба ту гровку збігчи, дурань. Про себе треба зараз думати. Эта музыка не допомагає на фоні. Ён не може шифтить по багні, а я нам... Да не! Ай, я гэта вырашыў. Ну, давай, давай, давай. О, нет, тупик. Так, залазь, залазь. Так, так, все, катсцена. Скончвайся. О, вожик допомог. Уф. Уф. Дякую тобі за гэта. Я думаю, за мною уже ўсё. Вожик. Грок тебе налякала? Яна... яе прыцягала твоя лямпа. Яна не шкодная, правда. Твой сябра мумітроль гэта зразумеў. Мумітроль быў тут? Конечно, быў. Я опять забылася галасы рабіць. Мумітроль прыйшоў сюды.
бок о бок з Гроук? Бачиш, то як знішчаецца лес, ён намагаўся пагаварыць, паразмаўляць з паліцмейскімі, але яны яго прагналі. І гэта апошні раз, калі я яго бачыў. Так ён тут быў з Грок. Мілы мумітроль, усё як звычайна. І, як звычайна, маленькая Мью усё перакруціла. Што гэта? Дым? Трэба даследаваць. Так. Ага. Мы квест выканалі, Гроук мы знайшлі. Што там зноўку? Што здарылася? Ну, нормально, пацаны, конечно, вы устроилися. О, гэты салодкі пах прагрэса. Я бачу. Так. Паркавы ахоўнік павінен бачыць нас цяпер. Мы робім неверагодную працу. Угу. Вы не можете тут паліць вагонь, тут занадта суха. Супакойся, ўсё пад кантролем. This is fine. It's fine. Ой-ой. Куды? Нам трэба заформіць... Канешне, а хто гэта будзе разбірацца? Вы лясны, тут пажар. А як мне спыніць агонь? Што я магу зрабіць? Тут становіцца гарачэй. Ну, ты вядома. Ой-ой-ой. Гроук! Давай. Мілая. Яна можа патушыць агонь. Ауч. Але давай, Гроук, мы ўсё павінны патушыць. Так. Тут. Давай. Ага. Яе прываблівае мой ліхт... Вось там яшчэ, Гроук, давай. Яшчэ трошачкі папрацуем. Давай. Гроук, ты малайчынка. Я бачу яшчэ. Давай, снус-мумрык. Шавеліся. У нас тут пажэжа. Так. Мы ўсё павінны патушыць. Так. Так. Давай. Мы ўсё... Всё у нас. І апошне. Уратована. О, мы атрымалі ачыўку. Мы якраз таки патушылі увесь вагонь. Ура! Так. Карацей, што з імі рабіць? Пашлі біць іх, снус-мумрык. А хто там нам каменціць? Нам хтосьці сказаў, што мы зрабілі добрую справу. Ах ты, халера. Снус-мумрык, даставай, я не ведаю, кій, будзем іх біць. Мірнага рашэння не будзе. Гэта ўсё вашая віна. Усе заўвагі павінны быць якраз таки вырашаны паркавым ахоўнікам, абаронцай. Дзе ён? Як мы сказалі іншаму хлопцу, які нас за намі следаваў, ён знаходзіцца на Хаціфатэнанскім востраве і заняты вельмі важнымі справамі. А цяпер сядзі з гэтага парку. Не. Гроук, замарозь іх да смерці.
Прабачце, калі ласка. Просто такі драматичны момант быў. Мне падалося, гэта будзе добра. Сносновы мурык, ты ўратаваў наш дом. Пожалуйста, прымі гэтую флейту ў падарунак як нашу падзяку. Яна зроблена з нашага любімага дрэва. Яна павінна табе нагадваць пра нас. Я не спас лес, гэта Грок зрабіла. О, дарагая Грок. Наша гераіня, наша ўратавальніца. О, цяпер яны не баецца. Нашая сяброўка. Так, у нас цяпер ёсць флейта, але дзе мы её можам выкарыстоўваць, таму што там толькі барабан у нас быў. А можа, дзесьці і флейту знойдзем, ці можна будзе прыладзіць. Ага, я магу вось так зменьваць свае інструменты, а флейта як працуе? Ага. Зразумела. Яшчэ штосьці мне скажаш, божачак? Наш лес можа цяпер занава можа аднавіцца, калі гэтыя паліцэйскія зніклі. Ну і добранька, правільна. Тут трэба яшчэ шмат чаго вырасціць. Трэба паглядзець на мапе, дзе мы зараз знаходзімся. Ой. Ой, ікаўка пачалася. Так. Мумітроль пайшоў шукаць нашага парккіпера. Так, наша задача, наш новы квест, гэта дабрацца да пляжыка. Так, лодка. Вось якраз такі дабрацца на гэтую выспу і ўсё яшчэ пашукаць мумітроля. Дзе мы? А, мы тут, а пляж ажно вось тут. Уху-ху-ху. Ну, нам, крацік, вось наскрозь вот так трэба прайсці, і мы будзем там. У нашым інвентары якраз такі уже і флейта з'явілася. Дарэчы, мне ўвесь час бы хацелася навучыцца на нейкім музычным інструменце граць. Бо, як падаецца, у меня ўсё ж такі нейкі слых ёсць. Але не тое, каб у меня ёсць голас, хаця, зноў жа, мне падабаецца спяваць. Але раблю я гэта дрэнна. Так, вось, мы вярнуліся сюды. Так, тут нам патрэбен барабанчык. Барабанчыка у нас няма. Так, да пляжа мы, дарэчы, можам і так і сяк дайсці. Мы вось тут сабе адкрылі праход. Вось, зноў нам барабанчык патрэбен. У нас яго няма. Так. Во, тут флейта. Ой, не флейта, наша гармоніка. Угу. Але што у нас тут? О, яшчэ натхнення знайшлі. Так, чую чайца. Ага. Угу. Я заўважыла некаторыя штучкі. Некаторыя дэталькі. Гриб. Дайте гриб. Хе, у меня есть гриб. Гриб. Ага. Угу. А куда я иду? Я такая, конечно, цікавая. А, я тут уже была. А, я вернулася. Добра, зразумела. Значит, пойдем по кулю той бок. Так. О, яшчэ гриб.
І. Так. О, яєчки. Що там здарилося? У чим проблемка? А що за проблема? У яго балець горла, і гэта можа быць простое, што яго абгарнулася навокал шеі. Ці можаш ты мне працягнуць руку? Я абяцаю, што не з'ем цябе ці нешта іншае. А не, якім голасам гэта можна зрабіць? У любым выпадку я не магу глытаць з гэтай чымсьці гэтай сеткі, якая вакол маёй шеі. Ага. Я пагляджу, што я магу зрабіць. Так, дапамагчы марской істоце. Ой. Так. Вяроўка. Так. Нарэшце, Воля! Дзякуй табе вялікі. А цяпер, калі ласка, прыбяры гэтую вяроўку падалей. О, дзякуй. Я думаю, яна можа мне быць карыснай. Як хутка мы скончылі гэты квест. Ну, кайфарыкі. Так, я знайшла яечка. Великдзень уже прайшоў. Я магу настолькі далёка скочыць. Гэта класна. Так, вярнем сюды гэта яечко. Снусомрык, а дзе яечка? Снусомрык, ты навошта яечка кінуў? Бяры яго. Так. Так, а тут далей ёсць хада? Ёсць хада кудысьці. Не, няма хады, тут толькі вось гэтыя. Добра, зразумела, значыць, лезем наверх. Гэта просто у нас такі быў момант, каб дапамагчы. Мы дапамаглі. Зразумела, нам у любым выпадку трэба было сюды ісці. Так, добранька. Так. Натхненне маё, натхненне. Ага, яшчэ у нас тут ёсць. Не спусціцца. О, мы на... Мистер Крабс? Ты холера малая, сниф! Крабсы, кусайте его. Я тут постою. О. Сторонка пьесы Мумитаты. Одну знайшли. Хочу раковинки позбирать. Нельга. Ну, пошли до снифа. Сносомрик, дапамажы! Бедны Седрык згубіўся ў гэтай пячоры, пакуль я шукаў скарбы. І цяпер гэты жудасны краб заблакаваў увайсцё. Дапамажы мне спасці Седрыка. Я дапамагу табе знайсці твайго сябра. Ён можа быць так спужаны. Дзякуй, Снусомрик. Спужаны. Так, ну давайте вартаваць Седрыка. Так, вось тут нам уже спатрэбіцца наша флейта. Ага, а ты холера. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут, конечно, сапраўды лепей, калі у тебя ёсць. Що это, калі мы трошки чытера? Да бляха-муха. Так, с флейтой я не посябруюся, відавочна. Пацаны пахаваліся. Прогучала трошки так. Пацаны схаваліся, пахаваліся. Трошки інше. Ну,
Боже, Сніф, які ти... Що, знов? Все гэта праз гэта лайдака Сніфа. Ну, тут будзе хутка, тут нам пашчасціла. Так. О, грибы нас натхняють. Ну, в некотором сенсе так оно и с некоторыми людьми бывает. Так, пошли туди. Здоровки, паучок. Так. А ось. А як тебе зловить? Я не разумею. Так. Оп-оп. А ми тут чисто натхнення просто собі зайшли. Добренько. Ой. Паучок, тільки не причинайся. Так, ну туди пішли далі. Можемо туди пойти, і ще у нас є одна. Печора. Ага. Шуркат бачу. Тут вітрик такий. Павучата. Вітаю, павучата. Оп. Так. Все, как не турбовать паучат, мы лестницей скористаемся. Так. Угу. Мы можем туда пойти. Так, давайте зменим. Хі-хі. З таким потешним гуком вилазять гэтыя рабачки. Рабаки. Ой. Як там было? Теплый день, темный день, спят усе на-на-на-на. Я не пам'ятаю колиханку. Вибачайте, коли ласка. Треба погуглить. Тут просто такая атмосфера для колиханки добрая. Не, ось тут добре. Я ленивая, я ленота. Make it smarter, not harder. Так, у меня perfect English. Я ведаю, у меня вельмі драўляны язык у боку вымаўлення, з боку вымаўлення. Таму так. Я вось гэта так стэрэатыпны чалавек, які з такім о. Мы просто таксама прыгожае место знайшлі. І Сніф нам рушыць увесь кадр. Засраны Сніф. Я разумею, што такія людзі, як Сніф, існуюць. Я разумею. Але гэта не значыць, што я яго павінна любіць. Седрик, гэта ты! Ох, мой дороженький Седрик, я ніколі тебя не покину. Что? Что? Ты не сказал, что Седрик гэта цацка. Ох, як груба! Ён больш, чым проста цацка. Так. Ну, у любом выпадку нам трэба шукаць іншы выхад. Так, гэтая пячора жудасная, Снусмумрык. Выведзі мяне адсюль. Снусмумрык, падводзіш яго да краю і штурхаеш у бенздань. І ўсе твои палова праблем. Так, добра, што яны на нас не нападаюць. Бляха. Тут, конечно, бы зараз босс-файт бы пачаўся. Было б пацешна. Давай, засынай, краб. Пайшлі. Магчыма, спадар крабс нас адсюль і выведзе. О, скарб знайшоўся. Скарб! Пачакай!
Ох, які пригожі. Я не бачу, що у його такого особливого. О, блін. Реально босс-файт почався. Ні! Седрик! Ну... Пробачте, я просто подумала про Седрика до гри, і що усім Седрикам ніяк шансує. Ой, вибачайте. Зроби що-небудь, Снусмурик. Так, а як тебе? А, ось так. Засинай, холера. Фух. Ну, ось. Седрик, пробач мяне, што я тебе кінуў. У сэнсе я тебе згубіў. Ох, Седрик, як цудоўна мець твоё прабачэнне. Ех. Тримаю. Давай отсюль пойдем. Але, Ага, так ты хочешь ризикнуть знову згубить Седрика? не, конечно, не. Не гляди так на меня, Седрик. Ну тоді ось. Седрика урятували. Седрик, ён тебе не заслуговує, кинь ти його. Так, поглядім. Ага, у печорки більш нічого нема. Ну, тоді пішли на виход. Я і моє акторське мастерство. Ну, мне навряд ли бы атрымалася кагосьці гучаць. У меня не той, каб такі голас. Ох, солодкая воля. Гэта было блізка. Дзякуй вялікі за дапамогу, Снусмурик. Вы абодва цяпер разам. Пачакай. Што гэта, Седрик? Не. Снусмурик выглядае адзінотным. Ты кажаш. Трымай, Снусмурик. Седрик хоча, каб гэта у тебя было ў тваей кампаніі. У яго, конечно, не так много шарму, як у Седрика, але ён структураваны і заслуговує на даверу. Дякую. Дякую вам ободвам. Мне дали Хемуля, цацку тут Хемуля. Так, мне все равно, що ти там казав і снів. Я просто сподіваюся, що, може, тебе не побачу. Ой. Да, давай. Так, а куда я теперь? О, водоросли. Seaweed. Литерально морская трава. Мне подобается. Так. Все ж таки нам на пляж потрібно. О, яшчэ. Вось гэты лістик, я його бачила. Так, і тут давайте. Ну, что такое? Я отпустила клавишу. Угу, мы можем? Не. А шкелетики рыбные тоже не можем взять. Так, тут нам потрібен барабан, а барабана у нас нема. Ну, пошли тоді. А тут що у нас? Ага, тут так само нам потрібен барабан і чайця. Так,
Знову я побігла не у тим накірунку, мені ўсё цікава. Так, вяртаемся на пляж. Нам трэба на пляж, у нас есть такі квест. У чайкі, ну, по-беларуску яна будзе чайца, і яшчэ нейкая была назва цікавая. Так. Стары човен мумы таты знік. Ага, ён отут стаяў. Туцікі! Вітанкі, Туцікі! Ты бачыла, хто ўзяў човен мумі таты? Снуснумрык! О, так, я бачыла, хто гэта зрабіў. Гэта быў наш стары сябра мумі-троль. Блін, я не ведаю, як агучваць Туцікі, бо Туцікі, яна па характару і свайму выгляду вельмі падобная да мае сяброўкі. Настя Талы снег, подписывайтеся на яе ў твітары. Яна малюе афігенскі комікс зараз. Старонкі яна выкладае па старонкам, можете паглядзець. Так, падтрымлівайце беларускае. І я в маёй галаве я размаўляю голасам Насці, і я не магу некага удаць. Так, ён шукаў паркавага ахоўніка на Хатифатенерскім востраве. У мяне дрэннае адчуванне наконт гэтага. Я павінен ісці за ім. Гэта трохі складана без чоўна, як мне падаецца. Я магу дапамагчы табе пастроіць. Дарэчы, як будзе плот? Потому што плот гэта забор. А было нешта падобнае. Як будзе плот? Плыт? Плат? У плота некае было падобнае. Плот. Плыт, правильно. Я памятаю, ух ты, плыт. Так, я магу дапамагчы табе зрабіць плыт, але мне патрэбны некаторыя матэрыялы. Усё што заўгодна, што табе патрэбна? Так, патрэбны 3 дошкі для асновы, галінка для мачты ці кіравання і вяроўка. І якраз такі патрэбна нейкая тканіна для паруса. Так, зразумела, я знайдуся. Так, нешта ў нас ёсць. У нас, прынамсі, ёсць вяроўка, мы можам гэта пабачыць. Вось, так, вось наш спіс. А мапе дзесьці азначана, што мы дзе можам атрымаць? То на што? Ага. Вось у нас ёсць магчымасць знайсці ўсе нашы матэрыялы. Ну, тады як мы пойдзем? Вось так мы пойдзем. Ну, нам бліжэй сюды спачатку пайсці, потым вярнуцца і вось так ізноў да Туцікі. Давайте туды пойдзем. Зразумеў, Туцікі. О, тут у нас што ёсць? Так. Гэта тут купальня. І якраз такі ўзімку Туцікі там неяк пасялілася. І потым гэтую купальню аддалі ёй. Тут нейкія сляды. А хто тут быў? Гэта ў бок усё. Тут штосьці ёсць? Тут нічога няма. Скок. Прыг-скок. Небачнае дзіця. О, не, ён вярнуўся. Хто тут? Я цябе не бачу. Ага. Так. Не, стой. А ты? Да, у меня пальцев не хапае. Дитя, куда ты бегаешь, дитя?
У меня есть 2 руки. Яна так хутка бегае, я за ёй не паспяваю. А я могу шифтить? Так, я могу шифтить. Да стой! Я не бачу ні халеры. Я так тут буду без конца бегать. Ну, дитё, небачное дитё, стой. Амаля, маля, ля, ля, ля. Ну. Уф. Ти і так забрав все, що було. Та я нічого не брав? Та ви... Наша песня хороша, пачынай спачатку. Та я ж не бачу, мне, каб разумець, куды рухацца, трэба глядзець на клавіатуру. Бо я кагосьці здзівую, я не магу запамятаваць літары, таму што ў меня сраная дыслексія. Але калі я буду глядзець на клавіатуру, я не бачу, куды яна бегае. Толькі таму, што я не бачная, гэта не значыць, што мне не што можна украсці маё адзенне. Хтосьці скраў яго ў цябе? Я магу дапамагчы. Ці магчыма яе неяк не затрыгерыць? Я немагчыма. Чаму ты ад мяне бегаеш? Я прапаную дапамогу, гэта не лагічна. Вось ты, мне падаецца. Вітанкі, я снос-нумрык. А, я думала, што ты Смярдзючка. Смярдзючка? Гэта не камплімент. Я выбачаюсь. Конечно, я бачу, што ты выглядаеш інакш. Я просто была засмучаная. Я Ніні. Прыемна пазнаёміцца. Та дык смярдзюшка скраў тваё адзенне? Так. Ён збег з ім, пакуль я купалася. Ён сказаў, што яно мне не патрэбна, таму што я не бачная. Але мне холодна. Угу. Так, смярдзюшка адкажа за гэта. Я верну тваё адзенне. Пабачымся. Я ведаю, што ты маў на ўвазе. Так. Угу. У нас квест у квесте. Зразумела. Ну що ж, шукаем смердюшку і даем йому. Посраться. Так. Смердючка. Угу. Так, нам туди треба. Там у нас все равно мы пройти не можем, так что идем сюда. Фух, море было занадто гучное. Так, треба... Ой, да мумітата вернуться. У яго штосьці ёсць у нас. Так. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Угу. А де мумітата? А, може тут? Так. О, снос-нумрик. Ти зустрів мумітроля? Виглядає так, що ён поплив на тую виспу. Ах, гэтае пачуццё прыгод у яго да мяне. Ну, дарэчы, мумітата не хлусяць. Да таго, як ён жаніўся з мумі-мамай, ён якраз такі шмат вандраваў з рознымі персанажыкамі, напрыклад, з татай снос-нумрыка.
Не здзівуйся, калі знойдзеш там мой човен. Так. А цяпер працяцні мне руку дапамогі. Што, пілаваць будзем? Так. Зараз. Калі што, гэта яны не самі пілуюць, гэта я кірую. Вот так. А, я магу хутчэй гэта рабіць. Прикольно. Ге-ге. Опа. Фух. Дякую, снус-нумрик. Так, можеш якраз таки узяти собі нейкі тут дрови. Дякую. Так. Ага. Так, ти знайшов мумітроля? І яшчэ нет? Ну, зразумела. Так, у нас ёсць. Угу. Что у нас есть? Ой, нос чухается. И зараз давайте поглядим. Так, у нас... Ага, нам засталася толькі вось халінку нейкую і якраз таки для гэтага. Угу. Так, ну гэта значыць, што трэба дапамагчы Ніні. Тут у нас што? Ага, тут у нас гэтая смярдзючка. І тут у нас штосьці. Давайте пойдзем смярдзюшку пашукаем, бо ён дзесьці у нас тут усё роўна паблізу. Халера такая. А мы можем яго знайсці? Тут праходу няма. А як тады? Здаецца, сюда мы не пройдзем. Здаецца, нам надо тады вверх ісці. Ой, не каркай. Казала ж. Ну што ж, пойдзем тады тудой. А, мы, можа, так можем абысці? О, пацаны. Все, полягали спадки. Угу. Ого, пчела. Собака. Ось тут, на жаль, надо худенько. О, все, пчела отстала. Пчела от нас отчепилася. Тут яшчэ нейкі парк. А, нет, то пчела была. А чё, яна не ў вулік пошла? Вулік вон што і там. Яшчэ одна. Холера летучая. А як яе тут? Самое... Я не могу отсюда сысці. Але яе... А, ну и все. Может, не проблема. Так. Все, птушечка нам спевая. А, все еще... Не-не-не, стой. Все еще... Ну? Ура! 6-й уровень! Мой великий моцный бард. А что там, Булька? О, здоровки! Давно не бачилися. У меня нема грибов. О, вітанки знову. А, вітай. Я, здається, я повинен тебя запросить присесть.
Гэта запрашэнне? Ну, падаецца. Каб у меня было больш вось такіх-то грыбов, я мог бы зрабіць нам тут ой, добры сцію, пахлёбку тыпу. Кулеш? Можа, у тебя щось есть? Так, кулеш было бы цудоўна. Угу. Так ты хочаш і сабе? Добра. Так, ага. Трэба зрасці яму яшчэ інгрэдыенты. Зразумела. Ой, не то я взяла. Зараз яна тут. Падлятай. Ўсё, супакоілася. А для каго тады вулік? Тут дзесьці што яшчэ пчалася? Адна памылка, і ты памыліўся. Я не буду. Я здаюся. Давай, пчела, лети. Кш. Ага. А дзе жабы шукаць? Тут праходу няма. Тут таксама нічога. О, гэта тая пчала. Вось, зразумела. Так, пчала нумар 2, пабеглі. Так, амінаем усіх тут. Шыфцім. О! Давялі пчалу да вуліка. Ну, я так разумею, у нас няма іншага варыянта, як ісці сюды. Ах, гэтыя знакі. Чух. Мне падаецца, я тут была. Так, гэта у нас шлях з пляжыка. Нас тут зноўку будзе. Бу! Вітанкі? Привіт. Ты не боишься мяне? Вы прабачылі, не? Гэта сумна. Я не магу нават муху напужаць. І я ўсё станаўлюся ўсё менш і менш кожны раз, калі ў мяне не атрымліваецца кагосьці налякаць. Мне здаецца, я магу табе дапамагчы. Ты можаш? А як? Калі мы будзем працаваць разам, мы можам штосьці зрабіць. Ці тут ёсць некія ахвяры? Так. А як? Так, проведзі іх да мяне. Добренько. Ну-ка. Побежали, я побег. Ай! О, наш привід став больш вялікім. А дзе ён? Ага, толькі упэўніся, што яны цябе не зловяць. Пацаны! Хлопцы, алло! Та-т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 а. Халера, пацаны! Што у вас з увагай? Бу! Так, ты не вельмі вырас. Ну да, ты стаў больше, тебе тому патрэбна больш чалікаў цяпер. Блин. Я не на тую клавішу націснула. Так, маленькі прывід, пачакай, зараз я гэтых афелкаў правяду да цябе.
Хлопцы! Ой. Ха-ха-ха-ха. Ого! Так, їх тепер аж ну 3. Буде тяжко. А де ти, малий? А, ось ти, малий. Ох! А фіг ли ти мене зловиш? Хе-хе-хе. Добре, мені подобається. Злая частка мене вельми задоволена. Ой. Я ж щось я спесь збиралася. Та-та-та. Да у сенсі, Сносморк. Та. Так, гэта вось гэтых 3, так? Ну, не проблемка. Давай. Пацаны? О, цудовно. Хі-хік. Пацаны, алло. Яны пацешна крычаць. О. Ура! Разбурэнне! Уху! Гэта было вельмі весела! Дзякуй вялікі, снос-нумрык! Ой, гэта было мне было сапраўды прыемна. Можа, табе патрэбна нейкая прасціна, ты будзеш прывідам, як я. О, гэта тканіна будзе якраз такі цудоўна для паруса. Дзякуй. Хе-хе. Так, гэты квест мы выканалі. І нам толькі засталося адну рэч здабыць, а для гэтага мы якраз такі павінны смярдзюшку знайсці. Але гэтым мы ўжо зоймемся ў наступнай серыі, бо і так усяго шмат чаго нарабілі. Так што давайце развітвацца. Я вельмі спадзяюся, што вам гэтая гульня падабаецца, бо мне вельмі. І зноў жа трэба не забыць у наступны раз паспрабаваць пагуляць на кантролеры, а не толькі на клавіатуры. Ну што, будзем развітвацца. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!